Акуратно, Біяточка, акуратно. Ось, ага, яще акуратней, ага. А трималася. Доброго ранку, сябри. Ой, доброранок же почався. Чудового ранку усім глядачам доброранка. Одну хвилиночку. Ми зараз. Касечка, давай лапку. Ой, тільки не казачи. А ти не ворушися, коли ласка. А то і не твоя лапка тримається, а топить з колоханки. Ні, не треба, роби мою. Салют усім! Доброго ранку! Дівчинки, а що це ви робите? Привітання, Лесик. Гэта ми до свята рихтуємося. А до якого свята? Да вельми веселого. І його відзначають сьогодні. І я хочу у веселом святі поудзельничать. Що за яно? День размаляванных долонек. Ух ти! Я про таке свято не чув ніколи. О, няўжо наш разумник Лесик что-небудь да не ведае? Быць такого не може. Уяві собі. І говорите хутчэй, як у святі поудзельничать. По правилах сёння можна размалёўваць свае далоні фарбай. Причым якого заўгодна колеру. Але ви чомусь їх не розмальовуєте, а будете просто маловком. Таму што мы дзяўчынкі і ліжам сябе трошачкі прынцэсамі. І свае далонькі пэцкаць у фарбу мы не жадаем. Вось і знайшлі выйсце. Спачатку адвесці далоньку, а потым яе на паперы у любы колер расфарбаваць. І я так хочу зрабіць, дапаможаце? З задавальненнем. А пасля з нашых каляровых далонек можна зрабіць прыгожую карціну. Ці гірлянду. Сябры, а вы таксама можете адзначыць такое вясёлае свята. А зараз давайте паглядзім наш ранішні мультфільм. Глядзіце, што ў нас атрымалася. Святочна. Можна зрабіць такія далонькі з каляровай паперы ці кардону. А можна зрабіць яшчэ цікавей. Выразаць такую далоньку і расфарбаваць у розныя колеры. Галоўнае, што свае лапкі застануцца чыстымі. Гэта ж трэба. Усяго одна далонька, а колькі незвычайнага і прыгожага можна прыдумаць. А вы ведаеце, што на кожнай далоньцы ёсць унікальны ўзор? А чаму унікальны? Таму што ён не паўтараецца. Дзвюх аднолькавых не знойдзеш. Гэта як сняжынкі? Усе розныя і ні аднаго паўтора? Ух ты! Уявіць такое нават немагчыма. Толькі ў Беларусі 10 мільёнаў чалавек жыве. І столькі ж розных малюнкаў на іх далоньках існуе. Гэта чаму столькі? У 2 разы больш. І праўда, 20 мільёнаў далонек са сваімі малюнкамі. Сябры, пакажыце нам, калі ласка, свае далонькі. Прывітанне! Калі мы працягнем адзін аднаму рукі, цудоўны карагод можа атрымацца. А я нават зараз адчула ваше цяпло, сябры. І праўда, у нашым пакоі ад вашых далонек цяплей стала. А яшчэ мы вельмі любім атрымліваць вашы лісты, сябры. І калі вы робіце малюнкі, ды яшчэ дасылаеце нам цудоўны аповед пра сябе, мы адразу записываем вас у кампанію самых лепшых сяброў. Мы ж таксама вашы лепшыя сябры. А як па-іншаму? Мы ж сустракаемся з панядзелка па пятніцу, размаўляем, дзелімся сваімі сакрэтамі. І так робяць толькі самыя лепшыя сябры. І калі вы яшчэ думаеце напісаць нам ці пачакаць, я гавару вам, пішыце. Адрес, па якім лісты адпраўляць, памятаеце? Мы нагадаем: 220 114, город Минск, вуліца Макаёнка, 9. Программа «Доброранок». Ці можна скарыстацца электроннай поштай доброранок.tv@gmail.com. Дашліце нам малюнкі вашых далоняў. Ці фатаграфію карціны, якая атрымалася. А калі прыдумаеце каляровы букет ці гірлянду з іх зрабіць, таксама дасылайце фотаздымкі. Самыя маленькія могуць папрасіць дапамогі ў сваіх бацькоў ці старэйшых сястрычак і брацікаў. А зараз давайте паглядзім яшчэ адзін мультфільм. Пакуль мы глядзелі мультфільм, да нас завітаў паштальён. І я попросила Біяту і Лесіка спачатку адкрыць вось гэты вялікі тоўсты канверт. І ў ім аказалася адразу 5 малюнкаў. Ды яны ўсе такія каляровыя.
І даслаў гэтыя малюнкі юны мастак з Гродна Андрэй Краеўскі. Андрейку усяго 7 гадоў, і ён толькі што скончыў першы клас гімназіі нумар 3 горада Гродна. І я лічу, што скончыў з цудоўнымі вынікамі. А чаму ты так вырашыла? Пра вынікі Андрэй нічога не напісаў. Ён напісаў толькі, што кожную раніцу глядзіць добраранак, а потым з добрым настроем ідзе ў школу. А гэта што значыць? А тое, што калі якую-небудзь справу распачынаць у добрым настроі, яна абавязкова будзе ладзіцца. Вось і малюнкі, якія даслаў нам Андрейка, таксама створаны ў самым цудоўным настроі. Мне здаецца, што падчас летніх канікул хлопчык вырашыў адправіцца ў кругасветнае падарожжа. Прычым у падарожжа Андрей будзе адпраўляцца на паветраным шары. І планую даляцець да Аўстраліі і пасябраваць з вясёлымі кенгуру. А потым пераляціць у паўднёвую Амерыку і будзе вывучаць задорныя бразільскія танцы. Потым ненадоўга вернецца дадому ў Гродна, таму што яго коцік будзе сумаваць без сябра і зноў у падарожжа. Вось гэта канікулы! А што нам перашкаджае таксама адправіцца ў падарожжа? Яшчэ і ўсіх гледачоў добраранка з сабой взяць. Адным дзецям у падарожжа нельга адпраўляцца. А калі з намі? Усё роўна нельга. У падарожжа трэба ісці з дарослымі. А калі вельмі хочацца? У мяне прапанова. Мы можам наладзіць віртуальнае падарожжа. І праўда, і пабываць у любым кутку свету ці нават космасу. І не трэба адпрошвацца ў дарослых. І цяжкія рюкзакі не трэба насіць за спінай. Ды і прычоску не прыйдзецца мяць кепкай. Дамовіліся. І ў які куток адправімся? А што, мы ўжо зараз адпраўляемся? А навошта чакаць? Давайце завітаем туды, дзе зараз зіма. А дзе так? У паўднёвай Амерыцы. Спачатку узгадаем, што цікавага мы ведаем пра паўднёвую Амерыку. Я ведаю, што там вельмі любяць гуляць у футбол. Прычым гуляюць усе і амаль што з пялёнак. А яшчэ там цячэ вялікая і самая хуткая рака ў свеце – Амазонка. А яшчэ гэта радзіма усім вядомай Панамкі. Дарэчы, не забывайцеся на яе, калі будзеце выходзіць з дому. Сябры, а што вы ведаеце пра паўночную Амерыку? Будзе вольная хвілінка, пашукайце, калі ласка, адказ і нам напішыце. У наступны раз мы працягнем наша падарожжа. І не забывайцеся, што мы сустракаемся з панядзелка па пятніцу зранку У нашым